Трагічным і велічным сімвалам паўстання для нас з'яўляецца Лукійскі пляц у Вільні, дзе ў сакавіку 1863 быў павешаны Кастусь Каліноўскі. Для палякаў, безумоўна, 10-й павільён варшаўскай цытадэлі. Там быў расстраляны апошні лідар паўстання Рамуальд Траўгут. Стрэл ці павешанне – гэта імгненне. А што ж чакала тых, хто быў прырэчаны на месяцы, гады ці дзесяцігоддзі турмы альбо катаргі? З вами Васіль Калач у відэапраекце «Беларусь 1863». Сёння пра турмы, ссылку, катаргу ды іншыя радасці расійскай імперыі ў кантэксце студзеньскага паўстання. Што ж, пачнем. Трапіць пад раздачу на пачатку 1860-х у былой Рэчы Паспалітай на тэрыторыі так званага расійскага забору было вельмі проста, на раз-два. За вопратку, за спевы, за літаратуру, за фотаздымкі, за паляўнічую стрэльбу, за тое, што дрэнна размаўляеш па-расейску і за тое, што нідзе не працуеш, за тое, што працуеш рэпетытарам, за тое, што шмат ездзіш, за тое, што не там молішся. Прычым рэпрэсіі пачаліся яшчэ да паўстання. Так у жніўні 1862 года ў Беластоку расійскія казакі і уланы на конях атачылі людзей, якія прыйшлі на фарныя могілкі маліцца і спяваць. Спяваць пад адкрытым небам нельга. Калектыўна тым больш. Людзей трымалі ў коле, пад рулямі вінтовак 4 гадзіны. Пашчасціла. Адпусцілі. Ці вось іншая гісторыя. Падчас вобшуку ў двараніна Рамана Бохвіца з Падароску знайшлі фота у паўстанцкім строі. З шабляй. Пляваць, што фота было зроблена ў Кракаве, па аўстрыйскі бок мяжы. Яшчэ ў 1860-м. Таго Бохвіца чакала следства. Пра тое, чаму лепш не фоткацца са зброяй, я казаў у асобнай серыі. Урэшце, гісторыя Фортэскю Андерсана, найбольш трагікамічная. Брытанец трапіў у турму за тое, што брытанец. Замежным падданым, як правіла, шчасціла. З турмы іх пад канвоем везлі на мяжу з вечнай забаронай на ўезд у расійскую імперыю. Іншая справа – свае падданыя. Тых чакала блізкае знаёмства з расійскай прававой, насамрэч, беспраўнай сістэмай. Паўстанцы 63-го года, якія траплялі ў палон, не мелі статусу ваеннапалонных. У адрозненні, напрыклад, ад лістападаўскага паўстання 1830-31 гадоў. Здаецца, якая розніца? А розніца ёсць. Калі ты вайсковапалонны, ёсць правілы. Ганаровая здача ў палон, перадача зброі, стаўленне да афіцэраў, перспектыва вызвалення пасля канцоўкі баявых дзеянняў, а тут не. У расійскіх дакументах паўстанцы сталі мяцежнікамі, шайкай разбойнікаў. А значыць, можна страляць, вешаць, хоць князёў, хоць ксяндзоў. Толькі жанчын яшчэ пакуль нельга. Першай пакаранай смерцю жанчынай у расійскай імперыі стала Соф'я Пяроўская, але пазней. Да пары у турмах захоўвалася саслоўная градацыя. Калі ты арыстакрат, можаш разлічваць на лепшыя ўмовы, але цябе маглі пазбавіць дваранства. І ўсё. Ты такі самы Ванька-разбойнік, як і іншыя. Да пары неяк дапамагалі хабары. Пара рублёў маглі вырашыць твой лёс, а Расія ж заўжды была хворай на карупцыю. Цягам паўстання турмы ў Польшчы і Беларусі аказаліся перапоўненыя. У маленькім мястэчку Пружаны сядзела 200 чалавек, у Беластоку 500. У цэлях на аднаго чалавека сядзела па 20. Пад турмы пачалі выкарыстоўваць гаўптвахты, гарнізоны, крэпасці, былыя каталіцкія кляштары, ці вось стары каралеўскі замак у горадні. Паўстанскі камандзір Адольф Белакос так згадваў адваг гаўптвахту ў Беластоку. Пасцелі тут не даюць, а ўласнай не меў, таму уладкаваўся на лаве. А пакольку быў у летняй вопратцы, не магу сказаць, што мне было вельмі зручна. Выпіць хоць бы гарбаты няма. Блохі, здаецца, усю кроў вып'юць. Я задрамаў. У сне, калі пачалі мроіцца нейкія фантастычныя вобразы, рух і гучная размова некалькіх людзей разбудзілі мяне. Прывялі новага арыштаванага. Новым арыштантам аказаўся студэнт Маскоўскага універсітэту, якога злавілі на вуліцы начной парой. Той наіўны хадзіў ноччу з ліхтаром па правілах, каб паказаць свой твар, а на святло прыбеглі маскалі і ў турму. Бывае. Але гаўптвахта – гэта кветачкі.
І нават смярдзючая гарадзенская турма кветачкі. Бо гэта ж яшчэ цывілізацыя, Еўропа. Ёсць блізкія, якія занясуць перадачу, ёсць надзея апраўдацца ці адкупіцца. А калі чытаеш успаміны паўстанца Юзефа Ягмента пра турму ў старым гарадзенскім замку, дык наогул санаторый. Наша ўнутранае жыццё на замку, хаця і не было вясёлым, але не было і смутным. Мы карысталіся там большай свабодай. Нельга толькі было выходзіць за межы замка. Нам давалі, апрача таго, кнігі, часопісы і даручалі розныя працы. А па вечарах мы збіраліся ў гурткі і спявалі патрыятычныя песні. Ягмін дадае, што з турмы або выпускалі, або высылалі. А моладзь, дарэчы, маглі здаць у салдаты, пажадана на Каўказ, на перавыхаванне. А вось калі катарга ці ссылка, пачынаецца сапраўдная адысея. І да фінальнага пункту падарожжа дажывалі далёка не ўсе. Лепшым ілюстратарам трагедыі ссыльных і катаржнікаў лічыцца Александр Сахачэўскі. Яго маштабнае палатно «Развітанне з Еўропай» не можа пакінуць абыякавым. Таксама іншыя творы. «У дарозе на катаргу» або «Вечар закладання кайданаў». Галерэя партрэтаў, вобразаў, ландшафтаў – гэта карціны, напоеныя болем, адчаем. Сахачэўскі ведаў матэрыял, бо сам прайшоў праз усё гэта. Яго арыштавалі да пачатку паўстання, у 1862 годзе. Знайшлі зброю, формы да адліву куляў, падпольную прэсу. Ён сядзеў у варшаўскай цытадэлі, быў сказаны на смерць. І ў апошні момант кару замянілі на 20 год катаргі. З Сібіры ён вярнуўся толькі ў 1883 годзе. Паехаў у Львоў, пасля ў Мюнхен, Брусэль. Але прывіды ўбачанага пераследавалі яго да канца жыцця. Вось што згадвала яго жонка. Сярод ночы зрываўся з крыкам, часам хапаўся за зброю, бегаў па спальні. А калі свядомасць вярталася, замыкаўся ў майстэрні, браў пэндзель у руку і пісаў па некалькі гадзін, дзён, не еў, не спаў, ні з кім не размаўляў. Александр прызнаваўся сябрам, што расцягнутая праз гады безнадзейная самота, бездапаможнасць у дачыненні да зла і гвалту, страх учынілі ў яго псіхіцы незваротнае спусташэнне. Так з'яўляліся партрэты людзей, з якімі Сахачэўскі адбываў катаргу. Прычым не абавязкова паўстанцаў, але і расіянаў-злодзеяў, выпадковых пасажыраў, якія былі такімі самымі мурашкамі перад абліччам бяздушнай імперыі, Левіафана. Калі цікава, пашукайце яшчэ навелы Сахачэўскага, а па факце успаміны, спісаныя з рэальнасці, яны добра дапаўняюць яго жывапіс. Наогул, успаміны для паўстанцаў, якія выжылі і вярнуліся, гэта як тэрапія. Распавесці, значыць, пазбавіцца ад ценяў мінулага. І тут безліч гісторыяў, напрыклад, пра чалавека, які сядзеў, а за яго перад маскалём-начальнікам прасіла жонка. Той начальнік жонку скарыстаў. Ссыльны пра тое даведаўся, спачатку хацеў павесіцца. Пасля доўга маліўся. Пасля пайшоў і забіў таго начальніка. Як вам такое? Напішыце ў каментарах, ага? Пра сам побыт у ссылцы, пра уцёкі з катаргі, пра насенне кветак ці аплаткі, якія ссыльным у Сібір высылалі з радзімы, падрабязна распавядала мая сяброўка і калега Кацярына Ваданосава у серыі праекту «Трызуб і пагоня». Паглядзіце абавязкова, калі не глядзелі. Не буду паўтарацца. Ад сабе ж дадам толькі момант на падумаць. Калі паглядзець карціны Сахачэўскага ці іншых жывапісцаў, пачытаць успаміны паўстанцаў, там на дзіва няма нейкай асобы ката-наглядчыка, адмоўнага героя. Гэта не сацыялізм, дзе прапісана зло ў асобе белагвардзейца ці гестапаўца. Наадварот, расійскія салдатушкі, казакі-канваіры, а нават афіцэры ў большасці выпадкаў, як правіла, не выклікаюць агіды. Яны частуюць чаем з самавару, з імі можна пагутарыць. Дзіўна, праўда? А сакрэт у тым, што яны па факце такія ж самыя невольнікі імперыі. І самі часам зайздросцілі паўстанцаў. Паўстанцы маглі забраць маёнтак, спаліць шляхецкую ваколіцу, паламаць жыццё. А ў тых жыцця ніколі не было. Яно ніколі не пачыналася, разумееце? А галоўнае зло у тых самых успамінах ці на карцінах, яно безасабовае.
Гэта Расія. Вялікае нішто, цемра, антыматэрыя. І каб яе перамагчы, мала зарэзаць канваіра і ўцякчы ў тайгу. Трэба, каб яна сама, імперыя, перастала існаваць. Паўстанне 1863-64 гадоў насамрэч вельмі кароткі перыяд, 1,5 гады, куды даўжэйшымі аказаліся гады катаргі і ссылкі. 10-20 гадоў, калі час проста спыняецца. Людзі старэлі, гублялі здароўе, слеплі, а разам з тым, як не дзіўна, сталелі. Пазбаўляліся наіўнасці. Акурат там, у Аренбургу, Пермі, на нерчынскіх рудніках прыходзіла разуменне. Песнямі, патрыятычнымі маніфестацыямі з бантамі такога ворага, як Расія, не перамагчы. А як перамагчы? А напішыце ў каментарах. Канешне, калі вам бяспечна. На гэтым мы развітваемся. Да сустрэчы. Гонар і годнасць.